выдатный уроженец Полоцка Владимир Орлов увел во ужиток понятие «полоцкий менталитет», а Рыгорный Бородулин написал про это верш. Есть полоцкий менталитет от Ефросини, от Скорины, от той обрынутой адрыны, где сон шукал свой сонный свет. Ён темры позычал святла, каб стала вечностью и мгненью. Летел вышей жаўрук здзіўлення, лютела рупнасці пчала. От Полоцка пачаўся свет, про небо чулых кажам з наших. Ёсць Беларусь, а гэта значыць, ёсць полоцкі менталітэт. Музей беларускага кнігадрукавання таксама мае полоцкі менталітэт, з'яўляецца унікальным і яскравым у беларускай музейнай прасторы. Віншуем наших любимых калег з 30-годдзям музея. Жыве музей беларускага кнігадрукавання!